Ай, Шерчик, Шерчик. Шерчик, Заходь. Шерчик, ходи сюда. Їдь, їдь. Едь, едь, Допомагай, допомагай. Едь. Тьфу. Фу. Ховайте мене. Так, это Иза. Яны могли вообще не жить. Ім быў прысуд такі. Тая собака, которая вырастила их терьер у нас невялічкі был, была Сильва. Яна могла і ў вольер зайти, і могла десь іх як бы не боясь да іх падыходзіць. О, бачыце? Алесь, руки. Ну, як бачыце, все цудоўна. Гэта самыя делікатныя жывёліны. Тихо, тихо. И их выпускали на прогулку. Вот там где-нибудь идешь, и они тебе заўважаць, и с горы несутся, гэтых чацвёра, для того, каб выказать тебе свое счастье. И вытрымаць весь всплеск их этих шчырых эмоций, это было тяжко. Ну, тады трэба их просто вот так валить на землю. Ляж, ляж, вот так вот. Положить яго трэба на землю. И вот можете сабе уявіць, что вы, и вы гэты во, з таким оскалом, ён таксама да ласкі вельмі ахочы. Вот так вот. Глянь ты. Ну и ты думаешь, что мы павінны ўсе жыць шчаслівымі, да? І для гэтага так нам много дадзена в гэтым жыцці. Трэба гэта просто ўсё заўважыць. Ой, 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 і ты тут. Што датычыць гэтых шэрых драпежнікаў, на которых столькі павешана ўсякіх плётак і баек. Нас яны ўжо пераканалі ў сваёй адданасці і удзячнасці. Трэба верыць не толькі ваўкам, а людзям трэба верыць. Па жыцці былі такія сітуацыі, калі мяне пытались пераканаць, што няма сапраўднага сяброўства, няма сапраўдных адносін у сем'ях. Вот. Ну, трэба быць трошку разумнейшым, не ўсё казаць мужу, не ўсё казаць блізкім. Вось, недзе вы каго-то выкарыстоўваць, ну, пэўна, як ваўку. Вот за этому, не гледзячы на яго моц, закладзена вось эта вот шчырасць у адносінах, якая закладзена на этом маленькім узросце шчанячым. Ён удзячны за тое, што яго выхавалі. Жыццё дало магчымасць пераканацца, што можна дачакацца тых адносін, тых людзей, у якіх ты верыш.